Я вось лежаў у гэтым акопіі і надо мною леталі дроны, і я просто не разумеў, чыі гэта дроны. І просто ў нейкі момант я разумею, што ў мяне зараз можа будзе панічка, бо мяне прям накідвае ўсё больш і больш. Я супакоіўся вельмі дзіўна, я просто загнал патрон у патроннік і думаю, калі што, застралюся. І ўсё. Я мінамётнік, камандзір мінамётнага разрахунку. Моя задача зарыентаваць мінамёт, каб ён быў направлены туды і страляў улучна туды, куды трэба. Кантралюю весь працэс страляніны і пры гэтым я яшчэ разрухоўваю, калі атрымліваю каардынаты ад альбо БПЛАшнікаў, альбо хлопцаў з штаба, якія кіруюць нашай працай. Вось, я гэтыя каардынаты, якія атрымаў, павінен перавесці ў тыя лічбы, якія хлопцы змогуць выкарыстоўваць для страляніны з мінамёта. Чаму пішоў мінамётнік? Ёсць некалькі гісторый чаму. Першае, я калісьці чытаў у адной кнігі, называць не буду, бо яна вельмі кепская, но там быў вельмі цікавы апісаны працэс, як група паўстанцаў з самаробных мінамётаў абстрэльвала там дом урадны там будынак нейкі. І я прямо нейкі момант, я перачытваю ў 20-м. Вот, я ў 20-м годзе памятаю, я еду па Менску, я разумею, дзе тут можна паставіць мінамёт, каб расхуярыць гэты будынак, дзе сядзіць Лукашэнка. І мне, ну, было неяк цікавая гэта тэма, і плюс я не хацеў прям вось страляць у людзей. То для мяне гэта трошкі праблема. Ну, я думаю, дагэтуль, што гэта была псіхалагічная некая праблема страляць у людзей. То бок, я думаю, што мая бы псіхіка вельмі хутка бы сказала ўсё, пайшлі на пенсію. Ну і плюс, калі мяне спачатку ўвогуле адпраўлялі ў штурмавікі, і ў мяне быў вялікі страх, што я не ведаю, на што я здатны, ці зможу я даць рады, ці там, як я павяду сябе ў першым баю, ў першай нейкай складанай сітуацыі. Я разумеў, што калі, напрыклад, у нейкай мінамёцы адзін з нумароў разліка там будзе валяцца з панічкай, гэта не так страшна. У бліндаж закіну і працуем далей. Іншая справа, калі гэта нейкія штурмавыя дзеянні і мінус адзін чалавек, гэта рызыка для ўсяго, для ўсёй групы. І вось, я не хацеў быць такой абузай, праз якую будуць праблемы. Як высветлілася, рэагую я нармальна. Вось, неяк так. Яким підлітком ти був? І чи міг би уявити себе в той час військовим? Пачнем з того, што калісьці ў дзяцінстве я хацеў быць вайсковым. Бо мяне ваяваў прадзед, ваяваў мой дзед, ваяваў мой бацька. Ён быў афіцэрам расійскай арміі. На шчасце, ён да вайны не дажыў, бо я думаю, у нас была бы зусім розная пазіцыя. І, ну, я ў дзяцінстве думаў, што вось, гэта неяк хачу быць ваенным, усё, марыў пра гэта. А потым з узростам я ўсё ж такі зразумеў, што я такі трошкі бунтар. Мне ўся гэта такая вертыкальная сістэма не вельмі падабаецца, і гэта ўвогуле трошкі супярэчыць маім анархічным перакананням. Ну і стала зразумела больш за тое, што беларуская армія гэта інструмент для падаўлення народнай волі. Ну і ў 20-м годзе мы гэта бачылі, бо наколькі я разумею, першы забіты не ў Мінску быў забіт якраз такі вайсковымі. А чым ты цього займаўся? У Беларусі мне цяжка казаць, чым я займаўся акрамя актывізму, бо для мяне галоўнае было весь час нейкі актывізм. Я займаўся палітычным актывізмам, праваабарончым актывізмам, контркультурным актывізмам. Вось. Ну і зразумела, праз гэта ў мяне весь час былі нейкія праблемы з уладамі. Першы раз я трапіў на допыт у КГБ, мне было 18 год, напэўна. Першы раз я паехаў на суткі ў 15-м годзе, потым некалькі раз садзіўся яшчэ ў 17-м. Вось, потым у 17-м, дарэчы, першы раз стал экстрэмістам. Вось, зараз тоже, канешне, планка паднялася. Я ўдзельнік тэрарыстычнай арганізацыі Пол Каліноўскага. Ну, 20-ы год, усе гэтыя падзеі, я, канешне ж, не прайшоў міма, і таму дзесьці ў сярэдзіне восені да мяне прыйшлі з вопшукам за падпал мясцовай пракуратуры. Я весь час жартую, што гэта не мы падпалівалі, бо калі б я рабіў кактэйль Молатава, ён бы спаліў гэты будынак. Вось, а не патух. Але, ну, нешта растлумачыць у той момант беларускай уладзе было немагчыма. Было зразумела, што пасля падзей 20-го года ніякія прававыя нормы больш не працуюць. І ў той момант я вырашыў з'ехаць у Польшу. У Польшу я працягваў займацца тым ж самым беларускім актывізмам. Вось, розным, быў адным з арганізатараў беларускіх акцый, маршаў і гэтак далей. Ну, і весь час гатаваў беларусаў трэнавацца, браць у рукі зброю і вучыцца яй карыстацца, бо было зразумела, што ў нашым рэгіёне хутка будзе вайна вялікая.
ці гэта будзе вайна за вызваленне Беларусі, ці гэта будзе вайна з Расіяй. На жаль, з Расіяй. Як ты ўпынуўся на війні? Калі я з'ехаў у 20-м годзе, стала відавочна, што некае вызваленне Беларусі магчыма толькі ўзброеным чынам. Бок, у мяне і да гэтага не было ніякіх ілюзій, што Лукашэнка пабачыць там мільён людзей на вуліцах і сыдзе. Але адна справа думаць пра тое, што мы будзем страляць, вось. І іншая справа, што ты ўжо разумееш, што іншага варыянта ўвогуле няма і трэба гатавацца. Вось. І я ў 21-м годзе ў Польшы займаўся там спартыўнай стрэльбой, хадзіў на ўсякія курсы па CQB, дзякуй Божа, не спатрэбілася. І спадзяюся, не спатрэбіцца ў маёй працы. Інфармацыйная такая істэрыя пайшла, што вось будзе вайна. Я да апошняга ўсё ж такі спадзяваўся, што яе не будзе, але разумеў, што калі яна пачнецца, а іншых варыянта няма. То бок, зразумела, што калі Масква перамагае ў Кіеве, то ніякай надзеі на вольную Беларусь няма. Ну і якбы я ў Беларусі добра бачу, што такое рускі свет, бо якбы Беларусь гэта прыклад таго, што было б ва Ўкраіне, нават тут было б горш. Вось, гэта проста краіна турма. Всё. І я ўсё гэта добра разумеў і было зразумела, што, ну, трэба дапамагчы мясцоваму насельніцтву і даць бой ворагам. Вось. Ну і зразумела пра свае анархічныя перакананні, я таксама не мог там, як некаторыя заходнія таварышы зрабіць, што я не хачу там ваяваць і страляць у людзей, але я бачыў, да чаго прыводзе нежаданне змагацца. Вось. І колькі людзей забярэ гэтая вайна яшчэ, калі проста нічога не рабіць. Вось. І ўсё, для мяне гэта было вельмі лёгкае пытанне. Калі я прачнуўся 24-га і даведаўся, што пачалася вайна, і першае, што я зрабіў, я патэлефанаваў сваім таварышам сюды, запытаў, які ў іх ёсць план. Яны сказалі, што мы едзем зараз афармляцца ў ТРО, калі будзе магчымасць браць іншаземцаў, давай да нас. Всё. Ты можаш згадаць свае найсильнішыя эмоційныя перажывання на війні? Напэўна, калі мы трапілі ў Барадзянку на праз два дні, калі адтуль выйшлі расейцы. То бок, я прыехаў у сваё гэта Абухаўскае ТРО першае, дзе я быў. Вось, я там нічога не бачыў. Я чуў, як страляюць па Кіеву, я чуў, як працуе ППО там дзесьці побач. Вось, і гэта ўсё. А тут мы едзем, мы едзем па Жытомірскай трасе, я бачу ўсё гэту раз'ёбаныя дамы, ўсё гэту знішчаную тэхніку. Вось, мы прыезжаем у Барадзянку, я прям такой, якая жэсць. Я ў 20-м годзе ў Беларусі афігіваў, калі глядзеў відосы, і такой, як людзі такое могуць з іншымі людзьмі рабіць. І тут я прыезжаю ў Барадзянку, а там ўсё ў 10 разоў горш. Там авіяцыйныя бамбардыроўкі былі, і было такое адчуванне, што проста расейцы ехалі і расстрэльвалі кожны будынак, кожнае акно, якое яны бачаць. Там проста ўсі шматпавярховыя дамы былі як рэшато. Вось, і для мяне гэта, напэўна, такое вялікі шок быў. І, напэўна, праз гэта мне было прасцей пазней, бо калі ты там прыезжаеш у некі Бахмут, видзіш некія там разбураныя дамы, такой, да і шо, я ўжо ў Барадзянцы быў, я ўжо самую жэсць пабачыў. Вось. І, ну і я прям тады ехал яшчэ ў чорных акулярах, думаю, добра, шо ў чорных, бо я плакаў. Вось, проста ахуяваў ад гэтага. І, ну, я думаю, што ніхто б з хлопцаў і слова не сказаў бы на самой справе. Бо там было бачна, што нешта такое адчуваюць усе. А якім было найсильнішае эмоційнае перажыванне до того? Калі мы жоў перасякалі. Ну, з такіх апошніх. Бо я прям, ну, я памятаю, што до таго, як мы паехалі, ўвогуле страшна не было. Типа, паеду на вайну, мене там, напэўна, заб'юць, ну і хрен з ім. Типа, окей. І вось мы ўжо прыехалі на мяжу, праходзім польскую, я разумею, што вось апошні пару хвілін у мяне прям думка была, можа з машыны выскачыць. Вось, бо ну так страшна было. А потым я такой сяжу, гляжу, там мои знаёмыя побач сядзяць, ну не, ну сорамна так будзе рабіць. В'ехаў, усё. Але вось гэтыя пару хвілін, што мы перасекалі вось гэту нейтральную тэрыторыю, яны прям цяжка даваліся. Прям вельмі было страшна. Вочевидь, ты бачыў на війні смерць, якою была перша зустріч? Напэўна, першую смерць мы бачылі якраз такі, калі ехалі тады па Кіеўскай вобласці. Вось там лежала цела чалавека накрытае. Ну, там было зразумела, што там. Вось. А іншы раз, напэўна, гэтай вясной мы працавалі пад Бахмутам. Там была дарога, якая вельмі моцна птурылась. Вось. І літаральна перад нашымі хлопцамі в М113 прыляцела ракета птураўская.
Вось. І ми праз хвілін 10 проїжджалі, і прям було бачно, що ён ще догорає, унутры сидять люди, уже, ну, якія вже не подобні на людей. Трохи далей лежить уже чоловік, накритий некою простынёй белой. Вось. У той же вёсцы праз некалькі тыдняў мы бачылі тое, што засталося ад чалавека. Там, ну, выглядала так, што было просто некае прамое пападанне ў яго. Бо я спачатку не зразумеў, ну, я адчуваю, што такі водар чагосьці вельмі моцна такое смердзіць нешта. Я паварачваю галаву і просто бачу некія скепкі, я не разумею, што гэта. А потым я гляжу, што гэта чалавеча нага. Гэта там было целом калісьці. Вось, там бачна, што жывёлы яшчэ мясцовыя трошкі папрацавалі, ну, прям такое. Ну, і апошнія вось разы мы працавалі прямо па садцы, ты адыходзіш на метр, там расійскі труп ляжыць. Ты ідзеш па сцежцы, там галава аторваная. Вось. Але гэта настолькі не выглядае як жывы чалавек, што ты, ну, проста рэагуеш зусім інакш. Ніякага такого не ведаю. Ні страха, нічога няма. Адзінае, што аднаго расейца прыйшлося засыпаць, бо смердзеў ён так, што ён быў далёка ад нашай пазіцыі, але нават у нас было адчуваю. Ты казав, що на війні побачив багато жесті. Це те, що ти змальовуєш, або є ще щось? Саме жесть, напевно, гэта гісторія, що хтось із моїх сябраў загинув. Вось. І то ти навіть до гэтага звикаєшся, на жаль. Я собі пояснюю. Ну, напевно, війна трохи ламає просто людей. І ось, і мене так трохи зламало, що я більш чорствий до гэтага усього став. Ти успрымаєш смерть уже зусім по-іншому, коли ти прям ось приходиш на позицію, достаєш адтуль, там, не ведаю, череп росейця, викидуєш там і далі копаєш, щоб углубити гэты бліндаж. Ну і просто і смерть, вона стала вже такою некою речою, яка є побач з тобою. Типу, чоловік помер, ну, гэта було чакано, що таке може бути. А коли ти найгостріше відчував страх? На самій справі не так давно. Я поїхав працювати з хлопцями-кулеметниками, ну і з МК-19. І якби я звикся, що ми працюємо там 2,5, 3, 4, 5 кілометрів від фронту. А тут якби кілометр 200, напевно, нічто таке. Ну і я звикся знову ж до того, що я альбо у підвалі, альбо у добрім бліндажі. А гэта голая пасадка, а дайсці ты нікуды не можаш, бо тут прайшлі сапёры, тут нармальна, а далей як бы не. Вось. І галоўная праблема, што там з таго, што выкапалі, ёсць невялічкія толькі акопы. Я вось ляжаў у гэтым акопі, і надо мною леталі дроны, і я просто не разумеў, чыі гэта дроны. Вось. І там час ад часу впівішкі леталі, што яшчэ больш жудасна. І просто в некий момент я розумію, що у мене зараз може бути панічка, бо мене прям накидує все більше і більше. Я вже тільки і думаю про те, як мене там нешто зараз у мене прилетить. Ось. І потім я супокоївся вельми дивно, я просто загнав патрон у патронник і думаю, коли що, застрелюся. І все. Типа, каб не мучиться, коли що. І я одразу супокоївся, все добре, а потім раніцею сижу, п'ю каву і думаю, блін, ви я дебіл. Коли б мені руки оторвало, то як би я застрелився? Слухай, а от ти розповідаєш про черепа ворогів. Ти уявляєш їх людьми або все ж таки виміщаєш їх людяність, заміщаєш їх людяність якимось образом, знаєш? Ні, я лічу їх людьми. Вось. І мені шкода, шмат кого з їх на самій справі, бо я розумію, що у трохи інших обставинах гэтыя люди, ну, займаліся б і нейкай пазітивнай справай у себе там у країні, не лезли б сюди, не забівали б людей, все було добре. Ось. Одночасово я вельми злий на їх, бо у чоловіка є вибір весь час. Ти можеш пойти у тюрму, з'їхати з країни, чи пойти забивати людей. І вони роблять ось такий самий простий, нібито самий простий вибір. І вони просто роблять те, що їм кажуть. І вони робяться забойцами, гвалтаўнікамі і гэтак далей. І якби я па-перше їх і зрозуміти не можу. Бо для мене зрозуміло, що коли, наприклад, я би там жив у Білорусі, мене б спробували призвати на нейкую війну, їхати там забивати сусідів, просто тому, що наш царьок з ума вижив кончатково. Я би, напевно, лепшу турму сів. Тобок, ну, одна справа бути
сумленным человеком у турме, іншая справа быць мразью апошняй у дзесьці у акопах. І вось яны паміраюць, іх там чарапа валяюцца, і да хто іх узгадаваць будзе? То бок, ну, яны просто для паловы самой Расіі, яны некія долбаёбы, якія паехалі невядома куды, невядома навошта. Вось. Там адзіная, можа, сям'я там нешта будзе за іх перажываць. І то, я думаю, што ў Маскве ўсё напішуць, што зніклі без весткі, там, не знаю, перайшлі на ўкраінскі бок, і нават шубу не дадуць за такога. Ты кажаш, що пішов мінометнікі, бо на цій позиції ти не бачиш ворога, якого вбиваєш, але все ж таки ти усвідомлюєш, що ти забираєш життя. Звісно. І яким це було усвідомлення? Я не узгадаю, яким яно було, але ну, я гэта ўсё добра разумею. Адзінае з гэтым звязана, я памятаю, што на апошніх курсах медычных, на якіх я быў, паказывалі відос, і там ну, відавочна, што гэта пасля прылёта 120-кі, і што там з людзьмі, і я такой, блін, гэта ж мы такое з людзьмі робім, які жах. Ну, з іншага боку, а варыянтаў іншых няма. Але був якийсь у тебе там внутрішній діалог на цю тему, да? Ну, ён весь час адбываецца. Тобок я весь час думаю, типа, ось што мы робім, як з гэтым жыць далей, як мне потым павертацца пасля ўсяго гэтага нармальнае цывільнае жыццё. Вось. І ну, такое, не самы просты дыялог на самай справе. Бо як бы частка мяне кажа, што забіваць людзей нельга, што трэба быць максімальным гуманістам. Іншая частка кажа, што окей, але С-300 ў нас ліціць не проста так. А згадай тоді дитинство. Який щасливий момент тобі спадає на думку? Питання тяжке. Мені подається, у мене у дитинстві було шмат всяких приємних моментів. Ось. Але прям нечто прям таке вау, мені тяжко узгадати. На який щасливий день? Де це було? Напевно, я узгадав, ну, з таких самих приємних, це коли мені подарували кота. Вось, гэта мой был 10-ы дзень народзінаў. Мама прыйшла, прыйшоў там дзед яшчэ да нас у хату, нехта яшчэ. Як бы ўсе падаравалі мне падарункі, а маці не падаравала. Я яшчэ такі, шо я нарабіў ўжо? Вось, і ў некі момант я чую некае мяўканне, я не разумею, шо гэта. Вось, а потым мама адчыняе шафу, а там у сумцы проста спаў кольцік. Яна хацела яго пазней мне паказаць. Вось, і ён прачнуўся, мяўка, вось, такі был маленькі. Як звали? Галілей. Вось, але называлі его всё жыццё просто Гал. Хто там імя яму? Я. А я усякія навуковыя кніжкі ў дзяцінстве любіў чытаць, і вось там памятаю, што ну быў Галілей. Ну, будзе Галілей. Я напэўна, можа, нейкую так якраз кніжку і чытаў там пра астраномію і наткнуўся на цікавае імя. Але не стаў вчэнам. Не. Коли ты вперше побував в Україні? Першы, напэўна, калі мне было гадоў 12-13, я ездзіў у Евпаторій, лагер «Маяк». І гэта маё першае было падарожжа па Украіне. Памятаю, што яшчэ ехаў, там глядзеў з цягніка ў акно, і там ўсё ў маках чырвоных. Такой, ніфіга сабе. А ў Беларусі іх, ну, як бы не было, бо дзяржава ўсё знішчала. Вось, ну, некі такі, некая такая была першая паездка. Весь час, што я тут, я толькі пазітыўнае слышаў пра тое, што я беларус. Ну, напэўна, там на пачатку ў Тіндэры было 2-3 гісторыі, калі типа ты адкуль з Беларусі, больш не адказваюць. Всё. Гэта напэўна адзінае. Звычайна гэта адкуль з Беларусі, што вы тут робіце, растлумачваю ўсё адразу. Я памятаю, калі я адзін з першых разоў прыехаў з падчас службы ў ТРО, прыехаў у Кіеў, і я заходзіў на вакзал, там правіралі паперы, глядзяць мой пашпарт. Як бы хлопец, які глядзеў, яго прям змяняецца твар. Ён такой суровы становіцца. Такой. Типа, шо вы робіце ў краіне? Я распавідаю, што я ў ТРО. І яго проста змяняецца зусім твар. Ён там мне чэсць аддае. Там, бажаю здароўя, там, добрага дня, праходзьце. Всё, і весь час такая тэма. То бок я ніколі не сутыкаўся з ніякімі праблемамі. Твій позивний Салам. Так.
На самой справе нема некай там офігеннай гісторыі. Падчас трэнавання ў Варшаве мы вырашылі, што вось возьмем сябе нібыта там некія ўсходнія пазыўныя. Вось я ўзяў салам і адзін мой знаёмы, іншаземец, і ён потым распавёў, што ты ведаеш, ну, як гэта перакладаецца, я кажу, не, ён кажа, з арабскага гэта мір. Я такой, вот гэта пасмадэрн. Чалавек з пазыўным мір на вайне. Топчык. Слухай, а оце відчуття смерті, яка може статися. От ось воно яке. Ти встигаєш подумати про те, що твоє життя цінне? Або ти думаєш про те, що буде після смерті? Або ти думаєш про те, чи боляче буде вмирати? Про що ти думаєш? Ну, мені у плані того, що буде після, вельми просто. Я не вірю, що є некий інший там магічний світ, куди там душа йде. То бок я розумію, що коли зараз у мене щось прилетить, ну, якби гейм овер. Все. Ось. Були історії, коли да, ми їхали там прям я вже чекав, що зараз прилетить по нам ракета і нам піздець. Ось. Я у такі моменти просто такий, ну, цікаво пожив. Файно було. Ось, ну і ладно, буде што ўзгадаць, ну, толькі не мне ўжо, напэўна. Галоўны страх, напэўна, гэта два, што ты застанешся некім інвалідам проста, вось, і што дзесь у падвалі цябе засыпі, ты будзеш доўга паміраць пад чымсьці там прыдаўлены. Всё, напэўна, два. З іншага боку, так цікавей жыць пачынаецца. Бо ты ўжо такі, ну, типа, жыццё больш цэнны, вось, робіцца, і ты... Шмат тих речей, які б ти не робив там до гэтага, шукав би некі історії, чому ти скажеш, ні, я гэта робити не буду, то зараз такой, так, у мене тут 5 дзён на адпачынку, треба гэта зрабіць, гэта, і вось ніяких не, бо іншого варіанта може вже і не бути. Ну, такое. Наприклад, що? Тяжко, надо подумати, хвилинку. А ну, самое простое, калі я раней там думаў вось купляць такую штуку ці не купляць, рабіць гэта ці не рабіць, казаць гэтаму чалавеку гэта ці не казаць, то я зараз ужо так і не думаю. То бок я разумею, што напрыклад, калі ў мяне там ёсць да дзяўчыны некія пачуцці, я там не буду думаць, блін, а казаць мне нешта ці не. Ну, як бы, а заўтра я можа і не пабачу. Вось, тое ж самае з тым, каб набыць некія рэчы. То бок раней я там мог падумаць, што гэта мне не трэба, гэта шмат каштуе, а зараз такой: "О, новая прыстаўка. Бярэм". Вось. Два дні прагуляў, не цікава, аддал камусьці. Ну, ўсё, ну. Ти кажеш, що тебе турбує те, що ти став сприймати інакше смерть людей. А чому це тебе турбує? Ну, бо гэта ненармальна. Бо нічога нормального у тым, што одні люди забіваюць других, нема. Вось. І якби гэта ўвогуле ўсё працівалі, ну, неяк не ўстраюваецца ў маю карціну света. Я лічу, што людзі павінны знаходзіць некія кампрамісы, некія варыянты, як нам існаваць адзін з адным. Вось. І не забіваць адзін аднаго. Зразумела, што, ну, зараз такая сітуацыя, што тут іншага варыянта няма. Але, ну, нічога ў гэтым нармальнага няма і быць не можа. І да гэтага, ну, не трэба звыкацца. Тебе не було думок, що ти будеш шукати себе на інших війнах? Були. Ось мені навіть обмірковували гэта з хлопцями. Але, ну, по-перше, невідомо, коли гэта війна скончиться. І в якому форматі. Як ти уявляєш своє мирне життя? І, скажімо так, життя після війни? Я уявляю, що мені прийдеться вельми довго ходити до психологів і терапевтів. Вось, вельми-вельми доўга. І я бы на самой справе займаўся бы некай справай, якая будзе павязана з рэсацыялізацыяй былых вайсковых. Вось, яшчэ до ўсіх гэтых падзей, до 20-го года мы з сяброўкай, праваабаронцай, вось, хацелі ў Беларусі зрабіць цэнтр для рэсацыялізацыі былых вязняў, бо мы разумелі, што ў Беларусі гэта вялікая праблема. Вось, а потом 20-й год, зараз моя сябраўка сядзіць, ей далі 7 год за праваабарончую дзейнасць. Я тут, і я нават уже жартаваў на гэтую тэму, што пасля, калі вызвалім Беларусь, яна будзе займацца рэсацыялізацыяй былых вязняў, а я былых ваенных. А з якой ты праблемы прыйшоў бы до псіхолага?
Ну, по-перше, напевно, то, як я просто зараз успрымаю смерть, то, что отбывается навокал. И головная проблема – адреналиновая залежность. То бок, я просто разумею, что, повернувшись до нормального человеческого життя цивильного, мне будет сумно, мне будет кепско, простое, что не будет всего этого драйва, всего этой рызыки весь час, якая есть зараз. И это будет проблема. И как бы, ну, вельми тяжко мне будет проз гэта, напевно, в первые часы. Когда ты бачишь мирное життя, воно тебе не бентежить те, что мирное життя відбувається під час війни? Збольшого не. Ну, там есть некие моменты, конечно, когда ты идешь по Хрещатику, а там некие такие молодые типы, спортовые, там в неких националистичных тишотках, и ты разумеешь, что они не воевали, и навряд ли в ближайший час навод и поедут. Это да, это у меня вызывает такие негатив. Когда ты там, меня вызывал великий негатив, великая колькость дорослых украинцев, спортовых таких, в Варшаве. И просто я глядел на них, я не мог зрозуметь, а чому вы тут? Чому у вас дома некий жах отбывается? С іншого боку, я разумею, что у ЗСУ хапае вельми неприемных моментов, и чому люди могут не хотеть туда трапить, але все ж таки есть інший вариант. Вось, а так, я наоборот задоволенный, что люди живут, что они могут там пойти потусоваться, неяк отпочить. Это, ну, на самом деле, то, за что мы змагаемся. Каб люди у тылу могли продолжить свое життё. Главное, каб яны, конечно, уже не зусім не забывали про то, что отбывается. То бок, калі люди идут на некую тусовку, у меня нема с гэтым ніякай проблемы. Будзе проблема для меня, калі организатор этой тусовки гроши заберут себе и ничего никуда не задонатить. Вот это проблема. А калі люди так некую напругу, якую они отчувают весь час, задымают на всяких тусовках, и при этом еще нечто доброе робят, там забирают на что-то потребные гроши, файно, хай тусуются. Только рад. Если ты хочешь пояснить людині, яка війну не бачила, что это страшно, что ты зі свого досвіду їй пишеш? Да, на самой справі, коли ти просто людям у Варшаві розповідаєш історію, що ти ось ходив по пасації повний трупов, там пінав черепа і так далі, і для їх це вже прям. Коли ти просто вельми буднічно розповідаєш про те, як ви сидите у бліндажі, а по вам прилітає, для люди уже сидят просто вот с такими вачами, и что там, нечто великое, ну, там, кажу, 152, они такие, а як, что? Ну, ничего дивного, для нас это норм, для них все, всех этих историй жах. Чи є в тебе якісь навички, які ти відчуваєш у мирному житті, створені війною? Мої знайомі в Варшаві побачили, що я прям, ну, просто, ми навіть сидимо просто у неким барі, а я час від часу по сторонам гляжу. Бок, я уже, ну, я не ведаю, чому, я, ну, просто мне вот неяк звернули увагу, я просто для меня это неяк нормально, весь час там озираться, глядеть по сторонам. Это может даже не военная некая звычка, а уже старая белорусская, бо там так само весь час ты там, оп, а не подходят ли до тебя люди у штатска. Вось. Но я все ж таки думаю, это связано с войной, бо, ну, там ты звыкаешься до того, что тебе треба все ж таки весь час быть на, ну, неяк тримать ситуацию под контролем и глядеть навокал. Але мне, ну, таких вот ситуаций, что я там шукаю некие сховища, нема. Хотя у первые два дня в Варшаве там вельми низко летят летаки. И первые дни я прям такой летить, я думаю, куда уже побегче. Одразу куда сховаться. Але, ну, вельми хутко меня отпустило, но такое трошки было. Есть что-то еще, чем тебе приваблює война? Да. Отпочивать на природе. Ну, это такой умовный дауншифтинг. Вы там с хлопцами поехали, выставили генератор там. Ну, замест намета некий смердючий подвал, типа блиндаж с ошалелыми мышами. Вот. Ну, такое, вот это прикольно. Мне вельми, ну, с меня навод смеялись хлопцы час от часу. Бо я навод под час учебки. Там все ползут, а я мобилу достаю и некого жучка фотку. Ну, я вось природа, моя тема, мне подобается, кайф. Столько часу я на природе на Урате буду проводить в іншем житті. Коли бы я жил у, навод, старой Белоруссии, ни хрена не демократичной, вось, но до 20-го года, и почалася бы война, я максимум приехал бы, як некий волонтер, який допомагав бы,
Вось, ці, ну, прям, напевно, самы такі вялікая кропка, гэта быў некі парамедык у госпітальеры. Вось. І то, напевно, я думаю, наўрад ці. А так, у 20-м годзе я страціў усё, і то бок, ну, а мне ўже, што, мне жыццё забяруць? То якое гэта жыццё, калі я дамой папасць не магу? Угу. Тобто так, ну, я це зрозуміло, та, що це, ти на цій війні воюєш за Білорусь. Так. З магчымасць приїхаць додому. Ну, для мене головна травма, нават не тое, що там люди погибають, а тое, що ось я з'їхав з Білорусі, я не зробив того, що треба було зробити, щоб її визволити. І ось, тоді не дали ради, зараз прийдеться іншим шляхом. Тобто, ну, для мене велізарна проблема – це расставання з родимою. Ось, і все остатнє, це таке виходить на трошки інший план. Типа, по мне летіць ракета, ну і хрен з ёй, типа, а я не ў Беларусі, вось гэта кепска. Я нават зараз таскаю з сабой мяшочак з зямлёй з майго горада. Він з табою зараз? Не, ён на баявыя сам той. Вось, бо неяк я бачу, як на развітанні родныя прывезлі хлопцу зямлю з яго места. Вось, і мяне там прям вельмі моцна раз'ебала. Я вельмі доўга рыдаў у той момант. Большасць беларусаў усё ж такі крымуюць, а прах потым будзе трапіць дадому аднаго майго вельмі добрага сябра, які служыў з намі, яго крэміравалі. І там просто адразу з боку яго родных шла размова пра тое, што як толькі будзе магчымасць, яго прах трапіць дадому. Ты про себе якось планував? Може, є якийсь заповіт в тебе щодо цього? Да. Два. Ніяких попов і кремірувати. Усе. А, ну і коли буде можливість завести додому, коли не жартував, що можна з дрона скинути на білоруських поміжників, білоруська територія може ще й заб'є когось. Ну, некая польза буде після смерті.